Даліна смяротнага ценю. Мы даволі часта звяртаемся да 22-й псальмы ці 23-й по заходняй традыцыі. Мы памятаем, што псальмы ў сярэдзіне, там, я не памятаю, з 18 ці якога, по-рознаму лічацца. Заходняя традыцыя больш, усходняя менш. Таму псальма можа быць 22-я, гэта ў перакладзе сёмухі, у іншых перакладах можа быць 23-я, напрыклад, у Бокана. Дык вось, мы звяртаемся да гэтай псальмы даволі часта, і таму мы добра ведаем, што даліна смяротнага ценю гэта ўрывак з гэтай псальмы. Дарога смяротнага ценю. А што гэта за даліна? А што гэта за даліна? І прычым тут смяротны цень. Калі гаворка ідзе пра сапраўдную смерць, тады пытанне: а ці можа смерць адлюстроўваць цень? Ці не? Не можа, канешне. Таму што цень – гэта цёмнае адлюстраванне, якое адкідвае прадмет пры асвятленні з процілеглага боку. З якога боку свяціць на смерць, каб яна адкінула цень. Мусіць, гэта вобраз. Найвышэйшая ступень параўнання, скажем, як цемры. Смяротная цемра. Мы разумеем гэта? Ну, канешне ж, гэта такая цемра, што нічога не бачна. Смяротная цень – гэта тая цень, больш якой няма і не можа быць. Ну, вельмі, вельмі цёмна. Вельмі, вельмі цёмна. Тады атрымліваецца, што даліна смяротнага ценю – гэта вобраз, так ці не? Ну да, здаецца, што это так. І вы маеце рацыю. Старажытныя юдэі якраз і карысталіся гэтым выразам смяротная цень як вельмі, вельмі цёмная рэч. І разумелі, смяротны цень цямнее не бывае. Не бывае. Тады пастае пытанне: а што гэта за даліна смяротнага ценю? Ну, насамрэч, вельмі цікавае пытанне, таму што калі мы вядзем гаворку пра даліну, што адлюстроўваецца ў нашых галовах? Цень? Не, сонечная даліна. Канешне ж, сонечная даліна. І мы маем рацыю, таму што даліна заўсёды сонечная. А што тады рабіць з гэтай далінай, якая даліна смяротнага ценю? А справа ў тым, што слова «гі», як «гі» стаіць там, калі я пайду далінай смяротнага ценю, не ўбаюсь ліха, бо ты са мною, піша Давід. «Гі» – адзін з перакладаў гэтага слова – гэта цясніна з высокімі бакамі. Цясніна з высокімі бакамі. Рэальная цясніна. Ущелье. Ущелье. А ці вы бывалі калі-небудзь у цясніне ў такой, з высокімі бакамі? Жудасна. Я памятаю, як мы увайшлі па рацэ Кура у Баржомскую цясніну. Цёмна зрабілася адразу ж. Сонца не бачна і смяротны цень паўсюль. Быццам бы там, не быццам бы, там заўсёды пануе цемра. Заўсёды. Такая, што, вобразна кажучы, нагадывае смяротную цень. Хоць глаз выкалі, кажуць. Это па-расійску я не ведаю, як па-беларуску. Дапамажыце, забыўся.
І таму я прапаную параўняць пару радкоў з гэтага верша да 2 радкоў з другога верша. Паглядзім. Псалтыр, калі я пайду далінай смяротнага ценю, і да Эфесцаў. 2 раздзел. І вас, мёртвых, за злачынствы і грахі вашыя, у якіх вы калісьці жылі. Бачыце? Што ёсць вобразам, а што рэчаіснасцю? Не здзіўляйцеся. Усё тут і вобраз, і ўсё рэчаіснасць. І ўсё рэчаіснасць. Жывы і адначасовы мёртвы. Адначасова. Тады пытанне. Ці не ёсць шлях у даліне смяротнага ценю ценем, шляхам жыцця мёртвага за злачынствы чалавека? Мёртвы за злачынствы. Тыя, што з эфесцаў, мёртвыя, яны ідуць сонечай далінай ці далінаю смяротнага ценю. 22-ю псальму напісаў Давід, канешне ж. Той самы, што перамог Галіафа. Памятаем гэтую історыю, канешне ж. А да таго двубоя з Галіафам, што ён рабіў? Яго занятка была. Што рабіў? Ён пасвіў авечкі. Адтуль прыйшоў. Царстваў, чытаем. 17 раздзел. І сказал Давід Саулу перад двубоем з Галіафам: раб твой пасвіў авечкі ў бацькі твайго. І калі бывала прыходзіў леў або мядзведзь і задзіраў авечку ў статку, дык я гнаўся за ім і нападаў на яго і адбіраў з пашчы ягонай гэтую авечку. Гэта звычайнае жыццё пастара. Но можете спытаць, а чаму пастара, а не пастуха? Но давайте спытаемся у Янкі Купалы. Пастыр статаку ў полі гоніць і пяе. Дзе ж кароўкі, валы, коні, дзе мае? Янка Купала. Чаму пастыр, а не пастух? Таму што пастыр – гэта беларускае слова, ну, трошачкі устарэўшае і паэтычная форма. Тым не менш, мы бачым, што паэты карыстаюцца ёй, і мы разумеем, пра што ідзе гаворка. І далей мы чытаем з царстваў. А калі ён кідаўся да мяне, кажа Давід, дык я браў яго за касмачы і біў яго, і забіваў яго, і льва, і мядзведзя забіваў раб твой. І з гэтым філістымлянам неабрэзаным будзе тое самае, што з імі. Бо так ганіць войска Бога жывога ён, гэты філістымлянін. І насамрэч, гэта праца пастыра – бараніць авечкі. І вось, па сканчанні пэўнага часу, гэты Давід, які забіў філістымляніна ў двубоі, ён ужо не пастар, а ён цар. Ён цар, і ён піша: Господь пастор мой. Ведаеце, што ў шматлікіх надрукаваных на паперы выданнях у старым запавеце слово «Господь» стаіць за габрэйскім Яхве і пішацца вялікімі літарамі, загалоўнымі літарамі. На жаль, электронныя выданні, большасць з іх, чамусьці прапусцілі гэтае. І Господь, не ўсе
не ўсе разумеюць, што Гасподзь – гэта Яхве. І мы можам параўняць выхад, гэта сёмухі. Бог сказаў Маісею: «Я сутны, я Яхве». І ў перакладзе Бокуна: «І сказаў Бог Маісею: я ёсць, хто ёсць». Параўняем. Давід піша: «Гасподь пастыр мой». А можа, сутны пастыр мой? Можа, сутны пастыр мой? Можа, той, хто ёсць пастыр мой? І Давід піша: «Ёсць, хто ёсць пастыр мой». Ёсць, хто ёсць. Яхве пастыр мой. Уладар сусветаў пастыр мой. Творца ўсяго бачнага і небачнага пастыр мой. Уладар сусветаў і сэрц маіх пастыр мой. Магутны Божа пастыр мой. Чаму звяртаецца да уладара сусветаў Давід у псальме? Ну, памятаем, калі бывала прыхадзіў леў або медведь, тое, што ён казаў Саулу, і задзіраў авечку ў статку, дык я гнаўся за ім і нападаў на яго і адбіраў з пашчы ягонай гэтую авечку. Што ён рабіў? Бараніў статак. Хто нас бароніць? Уладар сусветаў. Уладар сусветаў. Творца всяго бачнага і небачнага. Яхве. Яхве, каже Давід, пастир мой. Я кажу: Яхве, пастир мой. Ви кажете: Яхве, пастир мой. Яхве, пастир мой. Магутны Боже, пастир мой. Уладар сусветаў, пастир мой. І таму я ніякай нестачы не мецьму. Самаісны, самадастатковы, цалкам самазабяспечаны Бог, які знаходзіцца па-за межамі нашага разумення, ёсць маім пастырам, ёсць вашым пастырам. Усё належыць яму. Ён стварыў усё бачнае і небачнае. І ён пастыр мой. Таму Давід і кажа: я ніякай нястачы не мецьму. Не мецьму. Ну, такая прыгожая, ласкавая форма будучага, мілагучная, як у украінскай мове. У іншых перакладах у Бокуна, напрыклад, чытаем: ні ў чым не буду мець нястачы. Мне больш падабаецца ў сёмухі. Паэт. Я ніякай нястачы не мецьму. Не мецьму. Це не надта Давід саманадзейны. А калі я далучаюся да ягоных слоў, ці не занадта я саманадзейны, што ўладар сусветаў ёсць маім пастарам. Звяртаемся да Слова Божага. Чытаем паводле Яна 10. Я пастыр добры, кажа Ісус. Пастыр добры аддае жыццё сваё за авечкі. А адкуль мне ведаць, што ён аддаў жыццё за мяне? Ну, чытаем далей. 6 раздзел Яна. Усё, што дае мне Отец, да мяне прыйдзе. І таго, хто прыходзіць да мяне, не выганю прэч.
А я ведаю, што я прыйшоў да яго. Я адкрыўся яму. Я адкрыўся і запрасіў яго ў сваё жыццё. І ён дае абяцанне, не выганю прэч. Што гэта значыць? А гэта значыць, што ён пастар мой. Ён. Дарагая душа, пытанне. Ты прыйшла да Хрыста. Рэальна. Адкрылася яму. Папрасіла прабачэння за грахі. За нявер. Запрасіла яго ў сваё жыццё. А ён кажа, што не выганяць прэч. Не выганяць прэч. Так. Ён твой дарадца. Ён твоя сіла, ён твой спакой. І ў цемры, і ў святле. Прабудзь са мной. Прабудзь са мной. Ён заўсёды з табою. Заўсёды. І ў цемры, калі пайду далінай смяротнага ценю, ён з табой. Ён з табой. Таму я ніякай нястачы не мецьму. Ну і двукроп'е, бачыце, там стаіць двукроп'е. Гэта значыць бо, ці, таму, што. Я ніякай нестачы не мецьму, бо ён пасвіць мяне на пашах зялёных, на ціхія воды водзяць мяне, ён душу маю мацуе. Ага, вось падказка. Не пра зямныя блага, кажа Давід. Ён душу мацуе. Не пра хлеб штодзённы, а пра душу. Ён душу маю мацуе, кіруе меня на сцежкі праўды, праведнасці. Душу мацуе. Гаворка ідзе пра духоўныя рэчы. Пашы зялёныя, воды ціхія. Душу мацуе. Духоўнае піцее дае. Духоўную ежу. Карынфянам. І калі мы ў гэтым толькі жыцці спадзяемся на Хрыста, дарагія браты і пісятнікі, ці яшчэ круче, харызматы, калі мы толькі ў гэтым жыцці спадзяемся на Хрыста, дык мы самыя няшчасныя з усіх людзей. Таму што галоўнае, ён душу маю мацуе. Рэчы духоўныя. Таму нават, калі я пайду далінай смяротнага ценю, не ўбаюся ліха. Бо, таму што ты са мной. Што ўвогуле мае Давід на ўвазе? Чаго нам не хапала, калі не было пастара з намі, калі ён не быў нашым пастарам? Чаго ў нас няма, і што вы ніколі не атрымаеце, калі ён не будзе вашым пастарам? Ці наадварот, што мы маем, калі ён наш пастар? Проста выратаванне. Жыццё вечнае. І галоўная задача пастара – зберагчы авечкі. Я ніякай нестачы не мецьму. А калі ў вас няма пастара,
калі няма ўладара сусвету, тады ўсё, што вы маеце, гэта пыл і парахня. Быццам патроху дыміць, але не разгараецца. А жыцця-то няма. Яго няма, жыцця. Мы за наши грахі аддзеленыя ад Бога, адрэзаны ад Яго. У гэтым матэрыяльным свеце мы жывем як жывёліны. Бога нема, зато ёсць інстынкты. Наедна паесці, соладка паспаць. А нам неабходна прабачэнне грахоў, неабходна ачышчэнне ад ран. Нам патрэбна перамены і ацэленне. Нам патрэбна новае жыццё, новае сэрца, новая прырода. Нам трэба ратаванне. Чалавек быў створаны для таго, каб мець зносіны з Богам, каб слаўляць Яго, каб пакланяцца Яму. Чалавеку мроіцца жыццё салодкае. Вы шуміце, надо мною бярозы. Асыпайце, мілуйце ціхай ласкай зямлю. А я прылягу на зелёной паше. Да, на зелёной паше. Без Христа мы живем просто для того, каб жыць, састарэць, памерці. Вось і ўсё. Вось і ўсё. Але Яхве пастар мой, я ніякай нестачы не мецьму. Ён пасвіць мяне на пашах зялёных, на ціхія воды водзіць мяне. Ён душу маю мацуе, кіруе мяне на сцежкі праўды дзеля імя свайго. Калі я пайду далінай смяротнага ценю, не ўбаюся ліха, бо ты са мной. Твоё жазло, твой посах, яны супакойваюць мяне. Ты перада мною паставіў трапезу на вачах у маіх ворагаў, намасціў алеем галаву маю. Чара моя перапоўнена, так ласка і мілажаль. Хай будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І я буду у доме Господнім многія дні. Хай Господь, пастар наш, дабраславіць кожнага з нас мілатою сваёю і любоўю сваёю. Слава Ему за ўсё великому Богу, Отцу, Сыну и Святому Духу. Амин.